Ласкі вечарок, з Васильков спляту вянок, сінія, як вочки, Васильки звоночки. Добрый вечер, сябры. Такое цудоўнае свято наближается, а вы спрачаецеся. Гэта ўсё Буслік. Гэта ўсё Яна. А вы скажите, феечка, у каго вянок больше? У мяне ці у Бусліка? Ну, покажитеся. Покрутитеся. Якія у вас вяночки, і ви ободва у іх пригожыя, Васильковыя. Я нібито Васильковую принц. А я як Васильковая фея. Ой, Васильки вы мои милые, звоночки, Васильочки. Я так чекаю купальское свято. Ось де нагуляємося, навеселимся, песень наспяваємся. До речі, а ви пісні спявали, коли кветки для вяночків збирали? Спявали, Печка, усё як ви казали. Купалинка, купалинка, темная ночка. А у мяне лепей атрымліваецца. А гэта хто сказал? Ой, гэта табе любы скажа. Што? Яна, Буслик, супокойтеся зараз же. Усё. Больше не будем. Ой, цікава, феечка, а навошта песні спяваць, калі кветкі на купаллі збіраеш? Яны маюць на свята чарадзейную моц. А купальскі вянок – гэта не проста ўпрыгожанне. Гэта сапраўдны абярэг, які мае чароўную сілу. Так нашыя продкі лічылі. Бачили, Василек головкой кивнул. Ух, здається, цуди уже починаються. Усё можа быць, Василек – кветка незвычайная. А что у ёй незвычайного? Ой, ды ўсё. Ведаеш, колькі про Василек легенд і казак складзена. А про русалку, якая ператварыла прыгожага вясковага юнака у Василек, чулі? Не чули. Ой, расскажите нам гэтую легенду, феечка. Сказка, вельмі хочется послухать. Ну, добра, слухайте. Даўным-даўно жила одна працавітая жанчына са сваім сынам Васілём, і былі ў яго прыгожыя сінія вочы. Аднойчы пайшла жанчына на базар, а Васіль застаўся на сажалцы рыбу вудзіць. Пэўна, ён яшчэ і прыгаворваў, як гэта робяць усе рыбакі. Лавіся, рыбка вялікая і маленькая. І рыбка лавілася. І раптам хлопец пачуў нечый незнаёмы голас. Ходи сюды, Василь, я покажу тебе девосы подводные. Гэта была русалка? Так, ёй вельмі спадабаўся хлопец, і яна хацела яго заманіць у сваё падводнае царства. Што, Василь? А ён не згаджаўся ні завошта. І яна ператварыла яго у кветку? Так, не хочаш у ваду? Раззлавалася русалка. Тады заставайся на беразе і будзеш назаўсёды кветкай. Ой, бедны Василь, мне яго вельмі шкода. І мне так само. Цяпер зразумела, чаму кветкі гэтыя Василькамі завуцца. Такая сумная гісторыя. А можа, гэтага не было на самой справе, феечка? Можа, такога і не было, зараз ніхто дакладна не ведае, але легенда такая існуе. Значыць, Василек кветка асаблівая. І сімвал Беларусі. Дзяўчаткі заўсёды ўпрыгожваліся васількамі, а яшчэ пускалі па рацэ васильковыя вяночкі. А я адпраўлюся на купальню ў такім вяночку папарыць кветку шукаць. А гэта яшчэ што за кветка? Чароўная, і зацвітае яна толькі ў купальскую ноч. І той, хто папараць кветку знойдзе, можа любое жаданне загадаць. І яно здзейсніцца. Так гаворыць легенда. Казка. Можа, і не казкі. А я пайду шукаць папараць кветку, і ў мяне ёсць 3 жаданні. Усяго толькі 3, у мяне іх цэлых 100. Ведаеш, я таксама пайду шукаць. Калі я першая знайду столькі
усяго загадаю. Цішэй. Папараць-кветка – гэта вам не кветка-семіцветка. Яна цвіце толькі один раз на год, одно імгненне, і толькі ў купальскую ноч. Только мгновение. Так что не перебольши жаданиями, Бусик. Тады одно и самое важное. И я тады одно самое заповедное. Вось і дамовіліся. Ну а зараз давайте глядзець мультфільм. Дзеткі чакаюць. Ага, Яночка, ходи. Ну все, час класціся спаць. И мы обовязково убачим кветку выросны. Ой, самые казочные у свете. Мы ў прадчуванні купалля, чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разом з намі засынай.